Добрый день, поважаныя слухачы. Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай біблійнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмімся з біблійным тэкстам і стараемся разбірацца ў яго значэнні для штодзённага жыцця. У гэтым выпуску мы працягваем знаёміцца з думкамі апостола Паўла, выказанымі ў ягоным пасланні да рымлянаў. У другім раздзеле названага паслання ён падымае пытанне аб тым, што Бог зробіць з тымі людзьмі, якія ніколі не чулі пра Хрыста, ягоны шлях збаўлення. Жыццё паказвае, што нават у цяперашні час многія людзі знаходзяцца ў такіх абставінах, што не чуюць і не ведаюць пра Біблію і Божы шлях да збаўлення. Калі прыйдзе вялікі Божы суд, то як Господ адрэагуе на такіх людзей? Цікавае пытанне, што патрабуе адказу ў многіх з нашых сэрцаў. Перагледзім, як апостол Павел адказвае на гэтае пытанне. Запрашаю праслухаць гэтую перадачу да канца, гаворыць Юрый Рапецкі. Господь дарує свою кожний день, і бяды зникає темный тень. Про тебя я вспоминаю в стороне другой, но твой голос не смолкает и зовет домой. Шмат краин я выходил за твоей межой. Тебе завжди молюсь, і ад бяды нас захавай, наш шыры край. Зноў для Цябе я песню пяю, благослови мою землю і адрадзі краіну, Ісус, мою Беларусь. Белорусная краина, ширая земля, на тебе сошла чудовная любовь Христа. Милость нам Господь дарует свой Божий день, и бяды зникает темный день. Вечно живи, моя Беларусь, я за тебе завжди молюсь. І ад бяды нас захавай, наш шыры край. Зноў для Цябе я песню пяю, благослови мою землю і адрадзі краіну, Ісус, мою Беларусь. Вечна жыві, моя Беларусь, я за Цябе завжди молюсь. І ад бяды нас захавай, наш шыры край. Зноў для Цябе я песню пяю, благослови мою землю і адрадзі краіну, Ісус, мою
живи, моя Беларусь, я за цябе заўжды малюсь, і ад бяды нас захавай, наш шчыры край. Знов для цябе я песню пяю, благослови мою землю, і адрадзі краіну, Ісус, мою Беларусь. Не ведаю, ці хтосьці з слухачоў калісьці задумаўся над гэтым пытаннем. Што Бог зробіць з тымі, хто ніколі не пачуў пра Ісуса Хрыста і ягоную добрую вестку? Пераказана па-іншаму, што станецца з тымі людзьмі, якія, будучы тут на зямлі, ніколі не чулі пра Хрыста і ягоны шлях збаўлення? Калі такія памруць і апынуцца ў замагільным існаванні, як Бог паставіцца да іх? Ці яны з'явяцца на судзе Божым? Калі так, то на якой падставе ён ацэніць іхняе зямное жыццё і адправіць або на пакаранне, або на шчаслівае вечнае жыццё ў ягоным нябесным царстве? Гэта слушнае пытанне, і даць поўнасцю упэўнены адказ на яго, што я мог бы сказаць, складана. Шмат чаго залежыць ад самога ж Бога і ягонай думкі, якая нам не заўсёды вядома і ясна. Ці Біблія дае нейкі адказ на гэтае ж пытанне? Адкажам перш за ўсё на пытанне аб тым, ці з'явяцца усе людзі перад судом Христовым. Паводле Бібліі? Так. Апостол Павел піша ў 5 раздзеле 2 паслання да карынфянаў. Дык мы маем пэўнасць і жадаем лепей жыць па-за целам і жыць у Господе. Дзеля гэта мы намагаемся, ці жывучы ў ім, гэта значыць у Хрысце, ці па-за ім, быць даспадобы яму. Бо мы ўсе мусім з'явіцца перед судовую пасад Хрыста, каб кожны атрымаў за тое, што ён учыніў, будучы ў целе, ці добрае, ці благое. І ўдобавак да таго, у добравесці паводле Мацфея мы чытаем словы Хрыста пра сваё другое прышэсце на зямлю. Ягоныя словы. Мае прыйсці сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле ўчынкаў ягоных. Спасылаючыся на гэтыя месцы ў Святым Пісанні, я прыходжу да высновы, што кожны чалавек, які нарадзіўся на свет, з'явіцца на суд Христоў і здасць справаздачу аб сваім жыцці, пражытым тут на зямлі. Думаецца, што пры судзе будуць узгаданыя тыя моманты, калі людзям было прадстаўлена добравесце Христова і іхняя рэакцыя на Божую прапанову вечнага жыцця. Але, як мы ўжо чулі і ведаем, у гісторыі чалавецтва многія нічога не ведалі і не чулі пра Хрыста, бо ніхто пры іхніх жыццях не падышоў і не растлумачыў ім зместу евангельскай весткі. Што з такімі станецца? Увогуле, шмат пра гэта не гаворыцца ў Бібліі, хаця ў пасланні да рымлянаў апостол Павел намякае, як Бог адрэагуе на такую сітуацыю. У 2 раздзеле паслання апостол піша: «Бо нема ў Бога ўзірання на аблічча, бо тыя, якія без закону зграшылі, без закону і загінуць, а тыя, якія ў законе зграшылі, праз закон будуць асуджаныя. Бо не слухачы закону праведныя перед Богом, але выканаўцы закону будуць апраўданыя. Бо калі паганія, якія не маюць закону, паводле прыроды робяць паводле закону, яны, не маючы закону, самі сабе закон. Яны з'яўляюць справы закону, якія напісаныя ў сэрцах іхніх, пра што сведчыць сумленне іхняе і думкі іхнія, якія то абвінавачваюць, то апраўдваюць адну ў дзень, калі Бог будзе судзіць тайныя ўчынкі людзей паводле Евангелія майго праз Ісуса Хрыста». У гэтых словах
Апостол Павел пригадує людей, які про Христа нічого не чули. У дні апостола Павла царствовала Римская імперія, і християнська віра тільки що зародилася сярод невеличкої групи юдеїв у Єрусалимі. Апостол пише, що Бог однольково ставиться до всіх людей і народів, жадаючи, каб усе почули добровестие і увірували у Збавцу Ісуса Христа. Сказано, що нема у Бога узирання на обличчя, ці то буде сярод юдеїв, ці греків. Назва греки тут же указує на усі інші люди і народи, які не являються габрейським. Такое ставление Бога до людей с любого народа показывается у різних місцях Святого Писання. Наприклад, у 10 розділі книги «Дії апостолів» ми читаємо про зустрічу апостола Петра з праведним і богобоязненним римським сотником Корнелієм і його групою приятелів, що збиралася в його хаті, куди Петру накерував ангел Божий. І коли апостол Петр убачив їх і довідався про їхній здоровий страх перед Богом і готовність почути більше про добровестие Христова, він сказав: «Правдиво спознаю, що не на обличчя зважає Бог, але у кожному народі приємний йому той, хто боїться його і чинить праведність». І то ж саме можна сказати про любого чоловіка, хто б ён не быў і дзе б ён не знаходзіўся ў свеце. Калі хто шукае Бога, Бог сваім часам і сваім асаблівымі спосабамі пасылае кагосьці з веруючых да такога, каб растлумачыць яму змест Евангелія і даць яму магчымасць навярнуцца да Христа. Ну так, па прынцыпе, збываецца ў большасці выпадкаў, але таксама бывае так, што многія пра Хрыста не адчуюць і сваім часам паміраюць. І зноў мы вяртаемся да пытання, то што станецца з такімі пры судзе Божым? Апостол Павел адказвае: «Бог Тварэц укладвае ў душу кожнага чалавека сэнс добра і зла. Вось менавіта гэты ўнутраны закон працуе ў душы кожнага чалавека, і кожны можа або яго слухацца, або парушаць». Па словах самога апостола Павла, у дзень, калі Бог будзе судзіць тайныя ўчынкі людзей паводле Евангелія майго пра Ісуса Христа, пагане, якія не маюць закону, то бок закону Божага, паводле прыроды робяць паводле закону. Яны самі сабе закон. Справы закону, якія напісаны ў сэрцах іхніх, пра што сведчыць сумленне іхняе і думкі іхнія, якія то абвінавачваюць, то апраўдваюць адна адну. Важна тут адзначыць, што паводле Богам укладзенага закону ў чалавеку, ён чалавека то абвінавачвае, то апраўдвае. Як чалавек жыў у паслухмянасці або непаслухмянасці вядомым яму прынцыпам таго ўнутранага маральнага кодекса або закону, вось гэта станецца тою меркаю, па якой Бог ацэніць зямное жыццё чалавека, які пра біблійнага Бога і Христа не чуў, будучы тут на зямлі. Памятаем словы апостола Павла, што парагнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэяў і грэку. І слава і пашана і супакой усякаму, хто робіць добрае, перш юдэяў і грэху. Уточней досказано апостолом Павлом, дазвольте мне далей прачытаць і паразважаць над іншымі словамі апостола Павла. Я маю на ўвазе ягоныя словы ў другім раздзеле паслання да філіп'янаў. Словы гэтакія: «Так што, улюбёныя мае, як вы заўсёды слухаліся, не толькі калі я прыходзіў, але шмат больш цяпер у адсутнасць маю, са страхам і трымценнем здзяйсняйце збаўленне сваё, бо Бог ёсць той, які дзейнічае ў вас паводле ўпадабання свайго, каб вы і хацелі, і дзейнічалі».
Што менавіта апостол мае на ўвазе, пішучы пра здзяйсненне або выконванне свайго збаўлення? І якое значэнне гэта мае да таго, што ён напісаў у другім раздзеле паслання да рымлянаў? Чытаючы Новы запавет, заўважаем розныя моманты, калі людзі чулі да правесці Христова і адрэагавалі па-рознаму. Перш за ўсё было неабходна пачуць і пазнаёміцца са зместам Христовага дабравесця, менавіта такія рэчы, як біблійнае вучэнне пра тварэнне свету, чалавецтва, пра першы акт непаслушэнства Ева і Адамам, што паўтараецца ў кожнага з нас людзей, далей пра тое, як Бог выбраў ізраільскі народ дзеля того, каб праз яго адкрыць Гасподні шлях да збаўлення у старазапаветныя дні і прадставіць збаўцу для ўсяго чалавецтва. Памятайма, што Ісус Христос выйшаў з габрэйскага народа, таму для нас сёння неабходна ведаць пра нараджэнне Ісуса Христа, пра ягонае жыццё, духоўнае служэнне і вучэнне, пра Христову ахвярную смерць на крыжы і ягонае ўваскрэсне з мёртвых. Мы чытаем і даведваемся пра сашэсце Духа Святога на першых вернікаў і пачатак хрысціянскай царквы, пра тое, як першыя хрысціяне распаўсюджвалі добрую вестку і заклікалі людзей да веравання ў Хрыста не толькі сярод юдэяў, але таксама сярод іншых народаў. Гэта адпавядала таму, што Христос даў загад сваім вучням ісці па ўсім свеце і прапаведаваць ягонае дабравесце ўсім народам. Ува ўсім гэтым мы бачым, што апостолы і першыя хрысціяне патрабавалі ў слухачоў для збаўлення такія крокі да Бога і Хрыста, як праявіць пакаянне ў грахах перад Господам, увераваць у Ісуса Хрыста як збаўцу для даравання іхніх грахоў. Няверуючым было сказана пра ўваскрэсне Хрыста з мёртвых і ягонае ўзнясенне назад да нябеснае Отца. Першыя хрысціяне заклікалі людзей прыняць Хрыста асабістым збаўцам і пра гэта засведчыць прыняццем воднага хрышчэння. Але яны таксама вучылі, што ўсё гэта толькі пачатак хрысціянскага жыцця. Увераваўшы ў Хрыста, вернікам трэба расці і ўмацоўвацца ў веры, праяўляючы ўсё больш і больш Божы характар у сваіх намерах, рашэннях і ўчынках. Трэба выконваць добрыя ўчынкі ў доказ таго, што былі пераменены Духам Святым, які цяпер жыве ў іхніх сэрцах і душах. Апостол Павел напісаў вернікам у Эфесе, што яны да навярнення былі духоўна мёртвымі ў сваіх праступках і грахах, але увераваўшы і прыняўшы Хрыста за свайго збаўцу, яны Духам Святым былі духоўна адроджаны да новага жыцця ў Хрысце, што павінна праяўляцца змененым вобразам жыцця. Чытаем вось такія апосталавы словы на гэты конт. «Ласкаю Божаю вы збаўленыя праз веру». І гэта, то бок збаўленне і новае жыццё ў Хрысце, не ад вас, а Божы дар, не праз учынкі, каб ніхто не хваліўся, бо мы тварэнне ягонае, створанае ў Хрысце Ісусе на добрыя ўчынкі, якія Бог загадзя падрыхтаваў, каб мы ў іх хадзілі. Калі чалавек упершыню прыходзіць да Бога і Хрыста і звяртаецца да іх з просьбай прабачэння і збаўлення, то ён прыходзіць без усякіх заслугаў у выніку раней учыненых рэлігійных або добрых учынкаў. Збаўленне даецца нам бясплатна, на той падставе, што мы спадзяёмся на Хрыста ў справе нашага збаўлення. І сапраўды, Ісус Христос нас збаўляе. Ён абяцае шчаслівае вечнае жыццё пасля нашага адыходу ў вечнасць. Як кажа апостол, мы збаўляемся верою ў збаўцу Хрыста. Гэта з нашага боку. А Бог прыходзіць да нас са сваёй ласкай. Збаўленне аказваецца Божым дарам для нас, і гэта прымаем з удзячнасцю. Але пасля таго мы даказваем духоўнае адраджэнне
добрими учинками. Так, Господь Бог дзейнічае ў верніку праз Духа Святога, які дапамагае яму жыць па-божаму. Вера наша мусіць быць аўтэнтычнай, жывой і працоўнай. На падставе таго мы чытаем такія месцы ў Слове Божым, як у пасланні да Каласянаў, словы гэтакія. Дык калі вы ўваскрэслі з Христом, шукайце ўзгорнага, дзе Христос сядзіць праваруч Бога. Адкіньце ўсё грэшнае: гнеў, ярасць, ліхоту, блюзнерства, брыдкаслоўе з вусна вашых. Не хлусіце адзін аднаму, а прыніцеся, як выбраныя Божья, святыя і улюбёныя, у міласэрнасць, ласкавасць, пакору, ціхасць, доўгацярплівасць. І панад усё апраніцеся ў любоў, якая ёсць вузел дасканаласці. Мілыя сябры, кожны з нас павінен паставіць сабе пытанне: ці я сапраўды перажыў або перажыла духоўнае тараджэнне Духа Святога? Калі не, то Бог заклікае такога да сябе, да пакаяння і веравання ў Сына Божа Ісуса Хрыста як збаўцу, да далейшага хаджэння за ім. Гэта першы крок да Бога Хрыста. А што тычыцца нас, вернікаў, якія ўжо прайшлі гэтыя крокі, мы можам запытаць у сябе: ці мае меркаванні, намеры, рашэнні і ўчынкі сведчаць таму, што Дух Святы сапраўды жыве ва мне і кіруе мною? Памятайма перасцярогу і абяцанне, што прыгнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэю і грэку. Слава і пашана і супакой усякаму, хто робіць добрае, перш юдэю і грэку. Паважаныя слухачы, пора развітвацца. Дзякую, што праслухалі да канца. Дазвольце мне закончыць гэты выпуск праграмы малітвай за ўсіх нас. Літасцівы Божа, мы прыходзім да Цябе з пустымі рукамі.
Мы дзякуем за твой дар, што даеш кожнаму, хто звяртаецца да цябе з просьбаю збаўлення. Можа, слухае нас такі, які дасюль не навярнуўся да цябе. Дапамажы такой душы зразумець твою волю, каб звярнуцца да цябе з просьбай прабачэння за грахі і з просьбай духоўнага адраджэння да новага жыцця паводле твайго закону. Дапамажы той душы пазнаёміцца з тваім словам і прыняць усё, што ў ім сказана пра Хрыста і пра нашую патрэбу ў збаўленні праз яго. Прывядзі такую асобу ў кантакт з іншымі веруючымі ў Хрыста, каб сярод іх ён або яна магла зрастаць у духоўным жыцці і паглыбляцца ў стасунках з Хрыстом. А што тычыцца нас, якія ўжо пакаяліся і веравалі ў Хрыста, дапамажы нам, Господзе, узрастаць далей у веры і з кожным разам тым больш праяўляць твой характар. Наша надзея ўскладзена толькі на Цябе, Господзе, і на Тваю дапамогу і міласць. Просім Твайго далейшае кіраванне ў нашых жыццях, каб мы выконвалі Тваю волю, вызначаную Табою для нас. За ўсе Твае дабраславенні мы шчыра дзякуем Табе, Господзе Божа. Хай праславіцца Тваё імя па ўсім свеце. Усё гэта просім у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Шчыра дзякую за вашу увагу, слухачы. Запрашайце сваіх сяброў да слухання праграмы «Добрая вестка». Калі маеце каментары або пытанні, то прашу іх запісаць і пакінуць ніжэй. Заставайцеся з Господам і да новай сустрэчы. Вашым вядоўцам быў Юрый Рапецкі.